Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі са сваёй студыі у Варшаве. Нарэшце да нас дайшоў з невялікім, праўда, перапынкам, што ўжо радуе, палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Добрый дзень, Віталь. Прывітанне. Я, дарэчы, адразу хачу усіх папярэдзіць, хто, можа быць, зараз скажа, дзе прапаў Цыганкоў, чаму няма двубояў. Справа ў тым, што двубой, як і шэраг іншых праграмаў Белсата, пайшоў на летнія вакацыі, таму зараз двубойны пэўны перапынак. Гэта не звязана з нейкімі пытаннямі Белсата, а гэта звязана з традыцыяй любого тэлебачання, калі такія перадачы кожны год ідуць на летнія вакацыі. Таму што кожнаму ж трэба адпачываць. Цыганкоў, не пакладаючы нічога, працаваў. Адпачываць нават калі не хочацца адпачываць 3 месяцы, цябе прымушаюць адпачываць 3 месяцы. Так што... Тым не менш, Віталь Цыганкоў застаецца палітычным аглядальнікам Радыё Свабода. Так што вы можете яго матэрыялы глядзець, слухаць, чытаць на сайце Радыё Свабода. Калі ўжо такая реклама, то у нас на Свабодзе выйшаў новы, я просто вельмі даражу гэтым праектам, назвалі мы яго «Сведкі Лукашэнкі», прысвечаны 30-годдзю першых беларускіх прэзідэнцкіх выбараў 94 годзе. Вот у меня выйшаў першы з Латушкам пару тыдняў назад, а літаральна сёння ці заўтра выйдзе з Міленкевічем. І цягам года, вот чалавек 10-12, это такое 50-хвіліннае відэоінтэрв'ю про 94 год, про Лукашенко, про нашего героя, который в дадзеным выпадку у мяне размаўляе, про тое, ці засвоіла беларускае грамадства урокі гісторыі, як оно змянілася за 30 гадоў. Такая вось глыбокая размова, так што глядзіце. Дарэчы, я хацеў бы адзначыць, што самым годным, адным з годных, ну, чым скажем, не скажу, што найбольш, але тым не менш, таксама дасведчаным героем гэтай праграмы мог бы быць сам Віталь Цыганкоў, таму што ён быў сведкам таксама гэтых усіх працэсаў, у той час ужо працаваў таксама, наколькі я памятаю, на Радыё Свабода, і прыватна быў знаёмы з Лукашэнкам, гуляў з ім футбол. Што? Было. Добра, давай мы да іншых прэзідэнтаў найперш звернемся, таму што ўсё ж такі, як гэта можа быць не дзіўна, хаця што дзіўна, Радыё Свабода, Дзярждэп, усе справы, значыцца, разбіраецца ў амерыканскай палітыцы і тое, што адбываецца ў Амерыцы. В Амерыцы зараз адбываюцца перадвыбарчая гонка, пачынаюцца ці ўжо плануюцца дэбаты Трампа і Байдена. І з гэтай нагодай я так вот адразу уявім сабе, ўсё ж такі, не будзем абмяркоўваць, якія там працэсы зараз адбываюцца, дапусціць суд па выніку Трампа да выбараў, не дапусціць, а уявім сабе, што Трамп стаў прэзідэнтам. Я да чаго? Я просто днямі адразу з козыраў заходзіў. Да, адразу з козыраў. Я просто днямі пачытаў, паслухаў Зянона Станіславовича, які ў чарговы раз хваліў Трампа і казаў, які ён для Амерыкі добры прэзідэнт, колькі ён шмат добрага зрабіў і што ён мае рэцэпт, як скончыць вайну ва ўкраіне за некалькі дзён. Дарэчы, у Пазняка, па яго словах, таксама ёсць план, як скончыць вайну, праўда, ён з ім не падзяліўся. Але вот сыходзячы з гэтага, наколькі ўсё ж такі Трамп у дачыненні да беларускага пытання, гэта добры ці недобры прэзідэнт? Вот з беларускага глобуса, калі глядзець на гэтае пытанне. Ну, за мінулую сваю прэзідэнцкую кадэнцыю, калі не памыляюсь, здаецца, это правяралі, Трамп ніводнага разу, здаецца, не сказаў слова Беларусь. Так што тут можна і шукаць адказ на гэтае пытанне. Безумоўна, яго цікавіць больш глобальныя рэчы і менш цікавіць рэчы, ну, скажем так, то, што мы называем праваабарончыя, вось такім аспекце. Ён больш чалавек такі прагматычны, можна сказаць, напэўна, цынічны, ну, як паводзіць сябе як бізнесмен, нават будучы палітыкам. Вось. І, ну, калі ўж ты задаў пытанне, то пракаментую гэта выказанне Пазняка. Я вось думаю, што калі б, напрыклад, Трамп быў адназначны, меў пазіцыю па Украіне на сёння, ну, за Украіну, там, за дапамогу, то вот колькі б людзей бы сталі яго, забылі пра все яго мінулыя, скажем, грэхі і сталі б яго за это любіць.
То бок мы неяк глядзім на, ну я разумею, что хотел сказать, что я все жыццё змагаюсь ввогуле з таким стаўленнем да людзей, да палітыкаў, да творчых. Вось калі одно пытанне перакрывае все астатняе, а потым чалавек можа в гэтым адным пытанні змяніцца, і раптам ён вот стаў хорошы. Разумееце, вот там умоўна скажем 20 гадоў працаваў на Лукашенко, а потым перайшоў, і вось цяпер он уже хорошы. Ну не будем намекаць, але сэнс такі, што наше стаўленне часам яно сыходзіць вот з аднаго вузкага пытання. І в гэтым сэнсе, ну то, што пазняк казаў па Трампа, з яго сыходзячы палітычных меркаванняў пазняка, то тут, канешне, ёсць шмат з яго пункту гледжання рацыі, паколькі ну ён такі вось менавіта Амерыку ставіць, Амерыка перш за ўсё наперад. Все-таки гэта лінія традыцыя ідзе не ад Трампа, даўно рэспубліканцы больш яны такія менавіта праамерыканскія, а дэмакраты яны больш такія інтэрнацыянальныя, ну глобалісцкія на сёння это называецца. І гэта ну можна канстатаваць, тут няма ніякага там сораму ці прызнаць гэта, што так і ёсць. І в гэтым сэнсе да Трамп ён вяртаў там вытворчасці некаторыя в ЗША, там эканамічныя поспехі былі пры ім безумоўныя, да ковіду, потым здарыўся ковід. Так што я тлумачу, чаму. Ну і плюс по таких сваіх ну вот хрысціянска-кансерватыўных меркаваннях, канешне, пазняку бліжэй Трамп, чым лібералы. Але мы сыходзім на тым, што вот менавіта все яго баяцца і справядліва баяцца, бо ён такі чалавек, вот менавіта чалавек бізнеса, а не ідэалогіі в пэўнай ступені, што як ён будзе паводзіць себе в украінскім пытанні, што ён там не раз заяўляе, што будзе праводзіць аўдыт вот гэтых грошай, якія выдзяляюцца ў краіне. Ну в гэтым як бы ну, калі паглядзець, калі бы то не казал не Трамп, а кто-нибудь хороший, то в этом нічога кепскага, да? Ну, трэба... Можа, нават карысная. Да, проверять, как бы, каб грошы не раскрадались, ці на тым баку амерыканскім, ці на тым украінскім, што больш верагодна, да? Каб яны даходзілі туды, куды яны павінны даходзіць. Бо, ну, сапраўды, грошы выдзяляюцца, але частка іх, ну, просто гэта ідзе на амерыканскі военно-прамысловы комплекс, яны закупляюць там всю гэту узбраенне там і перадаюць, альбо не перадаюць, альбо не вельмі хутка перадаюць Украіне. Это няма такого, каб ЗША выдзялялі это непасрэдна грошы ў Украіне, казалі, тратьце на што хочаце. Нет, эти грошы ідуць на закупку нейкіх рэчаў внутры ЗША, ну, военного абсталявання і узбраення, і потым ужо ў Украіну. Так што я не ведаю, з его авантурным характарам, як он заявляе, што ён там закончыць вайну, канешне, гэта, ну, малаверагодна. Это, ну, але справа тым, што, ну, новая адміністрацыя, калі будзе, яна будзе не звязана, скажем так, нейкімі, ну, маральнымі абавязкамі ці нейкімі падыходамі старой, і ў яго то, што называецца табула раса, гэта чыстая дошка. Ён можа прапанаваць любыя падыходы, раптам некаторы з іх спрацуе. Так што вот это яго, ну, такая заява, што вот я кшталту вырашу, конечно, можна за яе смяяцца, але, ну, ёсць нейкія падставы, на это вот па тых прычынах, што я казаў, што, типа, новая адміністрацыя можа па-новаму паводзіць, і раптам Москва і Кіев паглядзяць, што, ну, няма чого рабіць, трэба пагаджацца. Зноў-такі, паўтаруся, верагоднасць малая. На сёння здаецца, што, ну, на сённяшнім тупіку на полі боя, ну, скажем так, такой патавай сітуацыі, калі спачатку там 23-м украінскі наступ, скажем, заглынуўся па вялікім рахунку стратэгічным, потым уже зараз у расейцаў была перавага, але іхнія наступы аказались там на 300 метраў по максімуму, то бок не такія актыўныя, як самі рускія спадзяваліся. І калі такая вось супрацьстаянне, то не бачна палітычных прычынаў як бы для нейкага развязання, для нейкага мірнага пагаднення. Это, ну, не мірнага, любого пагаднення, бо яно магчыма толькі калі нешта пахіснецца, калі нешта некий бок пачне перамагаць, ну, звычайна в такіх сітуацыях, ну, каб не змагацца там да апошняга, то бакі прыходзяць да нейкіх перамоваў. Так кажа традыцыя, гісторыя. Франак Багушевскі пытаецца, пытанне да Віталя, ці бывае ён у Познані, калі так, ці можна з ім сфотаграфавацца? Ну, конечно, прыемнае пытанне. Ну, не, я бы так не сказаў, што можна сфотаграфавацца вот так вот. Нельга так просто ўзяць і сфотаграфавацца з цыганком. Можна, бывае такія сітуацыі, калі людзі на вуліцах, ну, Варшавы, раз я тут жыву зараз часова, скажем так, зараз перабываю, кідаюцца, там пазнаюць і часам селфі робяць. Ну, але так, дарэчы, Познані, здаецца, я не быў.
Ну это я хотел троху збить тебе вот с этого аналітычнага конька да, але і перавесці тэму трошку на іншае і да дадзенага пытання мяне падштурхнула развагі над апошнім візітам Ціхановскай у ЗША, дзе ізноўку былі сустрэчы на вельмі высокіх узроўнях, там Дзярждэпс, Савет бяспекі, там ну там і все астатняе. І мы вяртаемся да патэнцыйнага прыходу да ўлады Трампа у чарговы раз. Ці атрымаецца з улікам тваіх слоў про тое, што Трампа беларускае пытанне не цікавіць як нейкае дробнае і нязначнае, контакты на такім узроўні, якія ёсць зараз, калі там і з Байденам гарбаткі папіць, там і сустрэчы на высокіх узроўнях, атрымаецца вось у беларускіх дэмсілаў наладзіць з Трампам, трампійскім кабінетам адносіны. Конечно, я калі нешта не адбудзецца, не пройдзе нешта надзвычайна радыкальнае, то я не бачу нічога, ніякіх прыкметаў того, каб змянілася кардынальна замежная палітыка ЗША. Она, в прынцыпе, большасці пытанняў дастаткова паслядоўная. Ёсць, ну, то, што мы называем бюрократы, ну, в хорошым сэнсе слова, людзі сядзяць у міністэрствах, акрамя найвышэйшых кіраўнікоў, там, Дзярждэпу і іншых, астатнія людзі там не мяняюцца пасля прыходу новай адміністрацыі. Мяняецца толькі міністр, максимум намеснікі міністраў, все кіраўнікі аддзелаў не мяняюцца. Да таго ж трэба сказаць, што большасць рэзалюцыі амерыканскага кангрэса у справе Беларусі яны маюць што? Двухпартыйную падтрымку, звычайна гэта традыцыя, ее ініцыятарамі такіх рэзалюцый, вот зараз там чарговы прымаецца акт аб дэмакратыі Беларусі. Пра што, ну, вельмі важна, што там все-таки падтрымка рэальная для беларускай незалежнай супольнасці, для беларускіх медыа, і як заўсёды выступаюць там і рэспубліканскія і дэмакратычныя кандыдаты. Таго ж можна сказаць, што вось вельмі, ну, скажем, да вот этой сітуацыі беларускай в свой час, напрыклад, рэспубліканец Буш был вельмі далучаны. Ён чытаў в эфіры Свабоды імёны палітвязняў, ну, там, кожнаму великому человеку, там Вацлав Гавел одно імя зачитал, Буш своими словами сказал імя беларускага палітвязня в 10-м годзе, калі першы нас палітвязня, ну не першы, а вот на той момент пасля разгрому 19 снежня 2010 года. І то бок і рэспубліканскія і дэмакратычныя прэзідэнты праяўлялі інтарэс да Беларусі, калі яна была, ну, на парадку дня. Вось у гэтым сэнсе, ну, кажу, толькі калі нешта стратэгічна зменіцца, вот што мне, ну, мала уяўляецца магчымым, бо все-таки, ну, такія, ведаеце, калі першы раз прыйшоў Трамп, не гаранты абсолютно, што ён прыйдзе другі раз, я бы зараз не давал бы нават там 60/40, там 50-50 максимум. І много было таких катастрафічных прагнозаў. Ну, ведаеце, наша публіка, ну не наша, любая, асабліва у там фейсбуках, адны пісалі, што вайна будзе, другія пісалі, што ён там разбурыць амерыканскую дэмакратыю, сродкі масавай інфармацыі пазачыняюць. Это они оценивали того Трампа, які шел на выборы. Ён не змянился, ён стал прэзідэнтам. І што? Нічога з гэтых катастрафічных прагнозаў не адбылося. Мне б нават хацелось бы некаторых людзей таких тыркнуть носом. И это не тому, что таки Трамп оказался таким хорошим. Ну, может быть, его специфичные рысы характера никуда не делись, якія ствараюць ему проблемы. А тому, что Америка все-таки усталяваная система, где есть конгресс, где есть грамадская думка, где есть пресса, где, я помню, калі там Трамп пасля прыходу да, ну, перамогі на выбараў праз некалькі месяцаў сустрэўся з Пуціным, і як его крытыкавалі не толькі ліберальныя, але і Fox News, рэспубліканскі тэлеканал, як его муцікалі там все кансерватыўныя сенатары і рэспубліканцы, і ён просто, напэўна, был в шоку і уже так не дазвалялся такое занадта добрае стаўленне да Пуціна. То бок гэта сістэма, ну, працуе, нема у мяне таких, вот ведаючы, раз уж ты мне такі комплімент зрабіл, эту амерыканскую палітыку сістэму, няма ніякага у меня прогноза, што вось Трамп можа нешта кардынальна пераламіць в гэтай сістэме. Ён і не хоча, вот чым справа. Але нават калі ён захоча стаць там нейкім, как его апаненты зараз кажуць, дыктатарам, там, ці што, гэта немагчыма на сёння. Это его першы тэрмін паказаў, што ніякіх, ён, дарэчы, ніякай вайны не правёла, першы прэзідэнт за апошні, там, пасляваенны, который ніякага военного конфликта не распачаў, гэта был Трамп, што таксама даволі цікава гучыць. Пры ўсёй его
такой нібыта агрэсіўнай рыторыцы. Добра, што ўзгадаў акт аб дэмакраты. Ці ўсё там так аптымістычна, як в прынцыпе падаюць прадстаўнікі беларускіх дэмсілаў і пэўныя калегі са СМІ, ці ўсё ж такі, наколькі я чуў, там ёсць альбо непаразуменне яшчэ по гэтым праекце, ці ўвогуле два праекты ад рэспубліканцаў і дэмакратаў, у кожнага сваё бачанне, як ён павінен выглядаць гэты акт, яшчэ невядома, за які праект прагаласуюць по выніку. Ну, тут я признаюсь, я не працую в Держдепе, может, у тебя там есть свои, там, ты звонишь там некому сопрацовнику, он тебе рассказывает, изливай информацию. У меня такой информации нема. Я сыхожу только с того, что есть в прессе, и вот, не могу сказать, могу только, обопираючись на весь минулый опыт и на те встречи, что были у Тихановского, команды Тихановского подчас апошняга визита, сказать, что мне сдается, не может такого быть, как бы этот акт не был принят. Ну да, разные варианты там, і это заўсёды хтосьці хоча сваё, хтосьці сваё. Вось, але ясна, што як это хацеў я адразу сказаць, людзі хутка прывыкаюць да добрага. То, што там Тихановская ездзіць і сустрэлася с помощником Салливаном, фактично, да, по нацыянальнай бяспецы это вельмі, скажем, нашим гледачам вельмі важная асоба, там пасля кіраўніка Держдепа, вот в знешняй палітыцы фактычна другі чалавек, пасля прэзідэнта, віцэ-прэзідэнта, вот потым кіраўнік Держдепа і потым дарацца по нацыянальнай бяспецы Салливан. Так што гэта высокі ўзровень вельмі быў сустрэч, ясна, што ўжо, так сказать, кожны раз Байден не будзе там сустракацца, калі прыязджае один раз, гэтага в прынцыпе хапіла, і я не бачу, скажем, нейкага зменшэння інтарэсу ці зменшэння ўзроўню вот ее сустрэчу, і з этого сыходжу, што я думаю, акт будзе прыняты, в нейкай форме, гэта ўжо пабачым, тут цяжка што прагназаваць. Татсі Барт піша: людцы, асабіста мне зразумела, што нас зліваюць, ніхто дапамагаць больш не будзе, нават Польшча адвернецца, мы застанемся з Расіяй. С аднаго боку, чытаючы такое, можна сказаць, чарговы нейкі алармісцкі камент, але з другога боку, сапраўды, вот глядзі, з аднаго боку я чытаю інфармацыю пра тое, што у Нямецчыне з 1000 заяваў з боку беларусаў на атрыманне палітычнага прытулку ці міжнароднай абароны, толькі 40 чалавек гэты прытулак, гэтую абарону атрымалі. Калі паслухаць Туска, які расказвае пра тое, што аказваецца тут пад выглядам айцішнікаў агентура прыехала, і так думаеш, а як это ўспрыме польскае грамадства? То есть вот что отбывается? И тут варто было, вот калі бы наша передача была в запису, зараз ты бы ставил, а вот поглядите теперь, что Виталий Цыганков говорил падчас нашага апошняга эфиру с тобой. И я говорил как раз про то, что вот эта ситуация с визами, не глядячи на все заклики белорусских демократичных сил, на все резолюции, которые тут прымали и закликали кандидаты в координационную раду, и она будет погоршаться в целом. Покольки, ідзе война, паколькі беларускія грамадзяне, як грамадзяне краіны, яны успрымаюцца як грамадзяне краіны суагрэсара. І такое да іх стаўленне. Конечно, будуць выключэнні для гуманітарных там візаў, калі людзі, і мы это бачым, все-таки людзі, якія хочуць уцячы, літаральна недавно один мой знаёмы, прыйшлося ему с семьей, ему визу дали даволі хутка, літаральна за некалькі дзён. І такія выпадкі, в гэтых выпадках доказаных пагрозы все-таки заходнія дзяржавы, в дадзеным выпадку это была Польша, праяўляюць паразуменне і разуменне сітуацыі. Але вот тут будзе адрозненне. Падыход в цэлым да грамадзян Беларусі, ён будзе, я не бачу, каб ён палепшаўся, не гледзячы на все заклікі наших, то, что называется, демократичных лидеров. И скажут же, так чим это лидеры, чим-то Тихановская займается? Ездить, сустракается, а вот такая ситуация. Так на все в свете, можно сказать. А чим займаются там
украінскія ўзброеныя сілы і весь захад, а Расія дасюль не пераможана. А чым займаюцца там хто-нибудь праваабаронцы, а в Китае там сидять тысячи... Что с уйгурами отбывается? Уйгуры в концлагерах сидять. Ну, ёсць свеце. Свет недосконалы. Ну, ёсць ім дыктатары. Гэта іх, а за Тихановскую мы голосовали. Утхай яна нам... Ну, вот... не за то, каб яна нам побудавала рай на зямлі, і каб яна прымушала заходнія ўрады дзейнічаць так, як нам всім хочацца. Вось, нейкі час, дарэчы, такая сапраўды ілюзія была, яна, магчыма, і падтрымлівалася тымі же і, прабач, незалежнай прэсай і всімі намі, і тымі же, ну, самімі прадстаўнікамі дэмакратычных сілаў, калі адзін за адным узнікалі нейкія ідэі, праекты, а такія людзі асцярожна казалі, што вот праект там, умоўна скажем, гэтага пашпарту Новай Беларусі, ну, мае вельмі мала шансаў, ну, будзем асцярожна выказвацца. Это, напрыклад, там, я асцярожна, твой наступны там наш калега Павел Вусаў там больш неасцярожна выкажацца пра все такія праекты і дзейнасць там Тихановскай, але сэнс был тым, што да, мала шансаў на... Ну і праходзіць там год-полтора, і аказваецца, што да, неяк дасюль шансу няма. Ці, напрыклад, я вось кажу, з восені 20-го я чуў, што Лукашенку можна выдаць без всякіх яшчэ Гаагскага трыбунала гэтага крымінальнага суду міжнароднага. Тады яшчэ за рэпрэсіі, што можна, так сказать, зрабіць, каб і выдалі ордер на его арешт за рэпрэсіі супраць беларусаў. Но это ж Тихановская виновата таксама, што няма этого ордера. Ну, але тыя людзі, якія працуюць з гэтым і якія ў 20-м годзе заяўлялі, што гэта магчыма, ну, я не ведаю, тут філасофскае пытанне, ці можна пред'явіць ім, што да, яны раз заяўлялі, то павінны былі несці адказнасць. Ну, напрыклад, калі я заяўлю там сёння, што мае там, не ведаю, двубоі будуць збіраць мільённыя прагляды в новом сезоне, а яны не будуць збіраць, яны будуць збіраць свае там 20, 30, 50 тысяч, дай Боже. І людзі скажуць, що ты там туфту нёс? І правильно скажуць, то бок неяк трошки трэба несці адказнасць за свае абяцанні, за свае словы. Слухай, можна ж, ну, па-першае, абяцанні можна не даваць ад пачатку, такія абяцанні, а па-другое, на іх все. А потым можна сказаць, як это прогучала днямі, не будем называть імёны, наконт вот ордера на Лукашенко, да, якого можна было дамагчыся тады, но эту инициативу Тихановская не подтрымала, и поэтому ничего не получилось. Ой, ну ты намекаешь на Веронику Цепкалу, так? Але... Не знаю. Але, ну, она что сказала в Малине, але сэнс тым, што не её была инициатива на вот это, в 20-м годзе это как бы была инициатива ўсіх, так заявлялі, что вот літаральна там хутка выдадуць нейкі міжнародны, как же это слово было, ну, экстрадыцыйны, ну, выскочило слово, калі ордер, ну, напрыклад, по якім там іспанскі суддзя пераследавал Піначета. Ён мае права, суддзя з іншай краіны, выдаць за парушэнне правоў чалавека. І так, і я, дарэчы, не ведаю, сапраўды, чаму гэта не атрымалася. То есть ведаю, ну, мне здаецца, правда-то ў тым, што не хоча Захад на гэта ісці, паколькі яшчэ спадзяецца, што Лукашенко не цалкам зліты з Расіяй і даць яму у выпадку чаго магчымасці можа быць для нейкага там адступлення, каб зусім не заганяць яго ў кут, каб зусім не пакідаць яму прасторы для адступлення адпаўзання в бок захаду. Я думаю, гэта такі падыход. Хаця ўж ён, по-моему, даказаў за гэтыя там 4 гады, што ніякі захад ён адпаўзаць не будзе, перабувацца ён не будзе, а я это даказываю, ну, як мінімум гадоў там, не ведаю, 10, а можа і больш, што немагчымы яго разварот на захад ні пры якіх абставінах, асабліва я это палымяна даказываў в 19-20 годзе, калі лічылі большасць аналітыкаў, што вось ледзь ён не пачне там эканамічную вайну з Расіяй, там ледзь не разорве там адносіны з АДКБ і так далей. Нет. Я лічыў, што гэта мілыя барняцца только цешацца, як только паўстане нейкая сур'ёзная праблема для ягонай улады, ён адразу пабежыць пад абарону Масквы, што і адбылося падчас выбараў 20-го года, і зараз стратэгічная сітуацыя не змянілася. На захадзе ён не бачыць нічога, што магло б яго, ну, скажем так, даць яму нейкія гарантыі, і ніхто яму не дасць, ніхто з ім уже не хоча там размаўляць. Але вот па нейкай прычыне, мне здаецца, каб была б,
Ну калі ўжо Пуціна там кіраўніка ядзернай дзяржавы, то выдалі этот гаагскі ордер міжнароднага крымінальнага суду, то ну якое пытанне, ну наўрад ці чыста юрыдычнае, все-таки гэта будзем шчырымі, гэта все-таки такі юрыдычна-палітычны крок был, не только юрыдычны. І неўжо ўжо няма юрыдычных падставаў. Ну мы ж гаварылі это в маіх двубоях з людзьмі, там Кірылюк, які этим займаецца, ну реально там працуе антыкрызіснае ўпраўленне над гэтым пытаннем. Но вот факт, что пакуль как бы выніку няма. І это шкада. Та шкада, і мы ведаем, хто не дапрацоўвае. Ну прынамсі ведаем, каго заўсёды можна абвінаваціць, ну каб там штосьці не сказаць, што вот сам нешта не тое зрабіў. Ўсё ж такі, як ты думаеш, вот у гэтай сітуацыі, вот пра якую сказаў Туск, наколькі гэтая агентурная складнік этой агентурны, ён значны на тэрыторыі еўрапейскіх дзяржаў. Ці сапраўды можна зараз вот ну как бы асцерагацца, што панаехала гэтай агентуры, бо невядома, што стаіць за падпалам гандлёвага цэнтра ў Варшаве, за тымі пагрозамі тэрактаў у Францыі і ў Германіі. Ведаеце, калісьці я там дзеля нейкіх там сваіх дискуссия в Фейсбуку разбирал на вот там логичные помылки, и там есть такая вот ну редукция одна з логічных помылок, которая ну не самая відавочная, але ну умовно скажем, калі мы бачым там умовно скажем 100 тысяч человек на нейкім там стадыёне ці мітынгу, і бачым один там, ну не ведаю, допустим, сцяг Ямайки кто-то поднял, то логічнай памылкай было бы вырашыць, што гэта 100 тысяч ямайкінцаў выйшлі на мітынг. Нет, это может быть 100 тысяч там беларусаў, палякаў, а хтосьці з іх прыйшоў ямайкінец, ці аматар Ямайкі паднял сцяг Ямайкі па нейкай прычыне. Ён просто аматар музыкі рэгі. Да. І вось так лічыць, так і тут, разумееце мой намёк на што? Што сярод гэтых сотен тысяч беларусаў, якія зараз вымушаны былі рэлацыравацца, уцякаць з Беларусі, натуральна, что может быть 3, 5, 10, десятки, ну, умовно скажем, агентов, которые засланы сюды для нейкіх подрывных мэтаў беларускім і расійскім рэжымам. Гэта тысячная, сотая доля там процента. Вось, гэта незначная лічба статыстычная. І можна браць гэтую, ну, это ж ведаеце, в дыскуссіі заўсёды, вот нейкі прадстаўнік нейкай нацыі, меншасці, палітычнай сілы, нешта заявіў, и одразу, ну, значит, они все так думают. Вот некий белорус сказал, что любит Лукашенко, ну, все белорусы, знаешь, любят Лукашенко. И так далее. И вот гэта, ну, то, что зрабіў Туск, это его справедливо зараз критикуюць, что гэта дастаткова, ну, такая ксенофобская заява, в принципе-то, хотя я не люблю такие, ведаеце, паліткарэктныя абвінавачанні, але сэнс тым, что она и нелагічна, она, безумоўна, выклікана нейкімі ягонымі палітычнымі патрэбамі. Каб, может быть, апрадаць нейкія вот такие далейшие нехорошие кроки, про якія вот мы уже говорили, пагаршэння всяких ситуаций для беларусаў. Ну это зараз называюць, как бы это сказать, железный занавес такі, які опустится. Ну, да, такого уж канчаткова не будзе, але ну для апраўдання таких крокаў, і плюс, ну гэта, канешне, можа знайсці свой водгук у польскім грамадстве, не таму, што оно нейкае там недаспелае, ксенофобскае, а в любым грамадстве такое знойдзе свой водгук. Ну чаму? Таму што для любого грамадства, ну, піраміда Маслоу, да, важныя пытанні, перш за ўсё, ніжэйшага ўзроўню, там, выжыванне, бяспека. Вот, пытанні ежы как бы больш-менш вырашаныя, гэта в сённяшніх грамадствах няма людзей, которые там паміраюць з голаду, калі не хочется аметова, калі яны галадаюць, там разгружаюцца, як я, напрыклад. Але пытанне бяспекі — это самае галоўнае. І вот націснуць на это пытанне бяспекі, сказаць, што вось ад кагосьці пагражае небяспека, і гэта вельмі адгукнецца. Людзі большасць не будуць разбірацца вот в той статыстыцы, якую там зараз я прывожу, ці в нейкіх агульных, тым больш, што да, што Беларусь, ну да, вот дыктатура. Многія беларусы дзеляцца тут, жывучы в Польшчы, дзеляцца ў соцсетках сваімі там нейкімі ўражаннямі ад размоваў з палякамі, нават ну да такого адукаванымі, і в шоку ад таго, што палякі ну ўжо не ведаюць, што адбываецца ў Беларусі, трошки забылі пра 20-й год, і то, што зараз Беларусі могуць пасадзіць за лайк, за камент, за украінскія там колеры,
за беларускія колеры, за пагоню, которая з'яўляецца па-ранейшаму афіцыйным сімвалам там віцебскай вобласці, але ў чалавека гістарычнай каштоўнасцю, гістарычнай каштоўнасці нічым не прызнана, ні экстрэміскім нічога, а чалавек, который там мае пагоню там з нейкіх даўніх гадоў на тату на назе, вот апошні выпадак, его там сказать убачылі і далі суткі за несанкцыяніраванае пікетаванне. І это рассказываешь полякам, они просто это не могуць поверить, что такое магчыма в наш час і в суседняй краіне. Ну, они помнят, что была рэвалюцыя, но разогнали, а то, что вот пазней вот гэтыя такія цягучыя гадкія вот паступовыя гэтыя рэпрэсіі, яны уже не ўзнікаюць кожны дзень на навінах, яны сталі звыклыми, они стали как ты там уйгуры в Китае, про которых не был выбух там колькі гадоў назад, все говорили, а зараз калі хто нічога не кажа, что там, колькі іх там забіваюць, колькі іх в концлагерях сядзяць, мы фактычна не ведаем, паколькі туды і пранікнуць немагчыма, як у Беларусь заходнім корэспандэнтам, і гэта вось людзі не ведаюць, а яны гатовы пачуць, што да, ну рэжым дыктатарскі, он пасылае сюды сваіх агентаў, але вот ну для чего это тут скажа, то есть з таго пункту гледжання, якое он гэтым хоча рашэнне прабіць, ну вот гэта пакуль загадка, і это в любым выпадку прагноз не вельмі прыемны. Калі ўжо узгадалі прапаганду і дзеянне рэжыма сёння, калі паглядзець зараз, ну калі запускаюцца тэзы про тое, что это агентура, которая там, это ўсё нашы, яны там і ў дэмсілах, яны там і зараз на выбарах у коорднацыйную раду, это вообще нашы былі, гэта зразумела для чаго. Они так запускают, да? Ну вот я менш такі аматар прапаганды, я их не гляжу. Прыхільнік Розы Турарбекавай Ігор Тур вот буквально днямі рассказываў, як яны тут, ён со сваімі, я так разумею, таварышам майорам з суседняга кабінета разам распрацавалі тут такую схему, дзе запаланілі фактычна сваёй агентурай лукашэнкаўскай усе дэмакратычныя сілы. Такі паварот цікавы, бо ну таксама вядомы в гісторыі, калі вот хочуць стварыць уражанне сваёй всемагутнасці, всепрысутнасці, вось каб людзі баяліся, каб людзі адзін аднаго падазрывалі, не давяралі. Гэта ну такі, как это зараз ІПСО расшифруюць нашим гледачам, это ну такая псіхалагічная аперацыя, інфармацыйна-псіхалагічная спецаперацыя, яны, конечно, спецслужбы это робяць і праз вот таких тураў, да. Ну да, тым больш, што пэўныя моманты, якія здараюцца, ўсё ж такі яны дапамагаюць потым паказаць, што а мы-то яшчэ не толькі гэта, мы ўсё можам. На самом рэч, не шмат яны могуць, але пахваліцца, да, гэта ІПСО звычайнае, як яно працуе, усе, хто падумае, усе зразумеюць. Іншая справа, а хваліцца, як мы тут зараз поотбираем у этих з'ехавших усё, что только можно. Знаешь, по принципу, как хорошо, что прежних хозяев расстреляли, да, вот так вот. Там рассказы про тое, что, слухай, а вот правду Роза Турарбекова казала, что двоечник Тур. Все ж таки нават пералічыць пэўныя некалькі лічбаў правильно не змог. Сказаў, что каля 1000 чалавек, вот это 1000 кватэр, кожная там кватэра такую-то сумму, да, перамножил неправильно, да, перамножил неправильно на, ну, полічыў, что это там 2,4 мільёна, хотя это атрымліваецца 24,7, ну неважно. Сэнс-то ў тым, вот гэтым хваліцца, что зараз мы тут вас усіх абдзіром як ліпку. Да, гэта, конечно, ну не то что падзенне, а ведаеце, я калісьці, ну это в свой час даволі прагучала, а потым яно всплывала яшчэ не раз за апошнія гады, апошні раз гады 2-3 назад, маё такое параўнанне, калі я, як толькі Лукашенко зрабіў першае свое самае страшную рэч, рэферэндум 95-го года, і збіў дэпутата Верховного Совета, я напісаў такой артыкул «Право на ганьбу», перакладу з Достоевского «Право на бесчестие». То бок там такая цитата была, што гэта, што можа вот запаліць некаторых кепскіх людзей, это калі ім даеш вот право на бесчестие, рабі што хочаш, і нема как бы тармазоў, нема таго самага дна, про якое мы смеемся, да, што я упал на дно, а знізу пастукалі. Вось гэта для прапаганды, калі, ну, яны все это, я думаю, в сваёй галаве апраўдваюць, што вось гэтыя все, ну, скажем, там не людзі, і супраць іх все можна. Там избивать, и забирать, там, и радоваться этому. Вот коли еще в якой ситуации, нават в советский час, как вот
радовались нейкім, што кагосьці там что-то пазбавілі, пасадзілі, рэпрэсіі. Ну гэта было нейкая была, ну не то што межа прыстойнасці, но нейкія прапагандыстам ставілі такія, скажем, межы, што можна, што нельга, каб мы там савецкія прапагандысты не выглядалі там людажэрамі, мы ж все-таки гуманныя людзі, то зараз это все сышло. Яны вот, ну калі я там таксама невялікі аматар, но часам асабліва калі вот на нашу з сабой размову жоўтыя слівы потым выставіць што-нибудь працытуюць не аматары, то я пагляжу там этой жоўтай слівы, я гляжу, это вось такая, ну нейкая сапраўды, як бы сказаць, звериная радасць, калі вот нейкі глядзіш там пра жывую прыроду, злавіў там дракон камода нейкага там кабанчыка і жывьём яго пажырае, вось вот нешта такое, разрывае там кавалкі. Вот яны такія, ведаеце, у іх нейкая звериная радасць ад таго, што хтосьці недзе патрапіў в турму, не беларусці, нават калі нейкае гора здарылася з беларусамі за мяжой, да, нехта загінуў, там нейкае несчасце асабістае, яны этому радуюцца, там нават хваробе, там смерці нейкіх людзей блізкіх. Это вось, ну гэта вот кажуць, людзі не мяняюцца. Я про это шмат разважаў, разумееце, ну, гісторыі, маўляў, людзі адны і ты ж, але ж справа тым, што ў нейкія перыяды гісторыі і ў нейкі, ну, скажем, нейкіх краінах, нейкіх палітычных сістэмах адны ці іншыя якасці яны становяцца, скажем, ну, важнымі і становяцца прымальнымі, а другія не. І вот зараз вот то, што было, в прынцыпе, Лукашенко ад пачатку, але это вельмі развілася пасля 2020 года, новы нейкі этап, калі сталі прымальнымі самыя горшыя якасці в чалавеку, калі яны сталі вітацца. Вось. І гэта, ну, гэта сапраўды ўражвае, калі глядзець так вот з пункту гледжання гісторыі, калі, ведаеце, мы глядзім на 37 год, там, ну, калі ўжо мы чыталі там падчас перабудовы все гэтыя кнігі, все гэтыя ўспаміны, што як это магло быць, як это вот в прэсе выступалі, там, забіць як шалёных сабак, там, все гэта, мы думаем, боже мой, это нібыта нейкія іншыя людзі жылі в 37 годзе в СССР, мы такое не можам уявіць, это і чыталася як нейкі Орэл, да. А цяпер этот Орэл у жыцці, гэта тазарёнак, ён перавышае любых там Вышынскага ці там любых 37 год в савецкіх газетах такую лексіку не ўжывалі, як ужывае азарёнак. Гэта кажа пра тое, што ну в падзенні ніколі сапраўды няма дна. Яны заўсёды его намацаюць новае. Ну да, ведаеш, что как бы гарадскія сумасшедшие, як кажуць, яны былі заўсёды. Іншая справа, калі яны падымаюцца в телевизор и становятся узорами для пераймання, кажуць, вот этот наш вар'ят, дадим ему орден там ці што там могли ему дать, вось, і он узор для пераймання. Акуна Матата піша вот з нагоды таго, што вот маўляў лукашэнкаўскі рэжым спрабуе зрабіць усё, каб пагоршыць стаўленне да беларусаў за мяжой. Лукашенко ўсё это робіць, каб Польшча беларусаў выгнала, бо працаваць у краіне амаль няма каму. Ну, ведаеце, што першы, можа быць, Віталь там захоча што-нибудь з гэтай нагоды сказаць, я вам скажу, што вот, ну, скажем, пагоршылася у пэўным сэнсе атмасфера стаўлення да беларусаў у Літве. Ну і што? Там те ж самыя IT-кампаніі, яны рэлацыраваліся ізноўку ў парк высокіх, да, ў парк высокіх з'ехаў куды? У парк высокіх тэхналогій ці яшчэ куды-небудзь. Яны чамусьці паехалі у Еўропу, хай далей туды, не ў Польшу, хай там у Іспанію, там ці яшчэ куды, але чамусьці не вот у лукашэнкаўскую выспу стабільнасці. Але, ну, заканамерная рэпліка нашего слухача, у тым сэнсе, што мы ж бачым і не раз гэта ўжо гучыць, і Сергіенко, который был кіраўніком адміністрацыі, а цяпер спікер палаткі, сказаў, што вось вяртайцеся, не бойцеся, трэба, каб вярталіся. Спачатку это казалі только ўзроўні такого, ну, міністра эканомікі, там ці хто намесніца, ну, з міністерства эканомікі выказваліся, што да, трэба, у іх сапраўды, ну, зараз галоўная праблема беларускай эканомікі недахоп рабочых рук. І яны, ну, как бы заўсёды тут есть два варыянта. Ну, сваім людзей больш плаціць, яны пачалі больш плаціць, што ж тут хаваць, павышаюцца доходы за кошт пагаршэння стану прадпрыемства. Я думаю, эканамісты, якія будуць у эфіры, про это не раз казалі, і паколькі я таксама записываў эканамістаў для сваіх інтэрв'ю, то яны менавіта кажуць, што
прадпрыемствы не только дзяржаўныя па загаду, але і прыватныя падвышаюць заробкі нават себе на шкоду, то бок пагаршаючы свой стан прадпрыемства, бо разумеюць, калі не падвысіць, чалавек уцячэ за мяжу альбо в іншую сферу і прыходзіцца. Все гэта за кошт з'ядання рентабельнасці, але заробкі падвышаюцца. А другі варыянт запускаць мігрантаў. Вось на гэты варыянт ужо ёсць нейкія званочкі, што пачынаюць ісці. Там аслабілі нейкія правілы, там ослабили, но все-таки, я думаю, массово они на это боятся идти по той же своей, скажем, некой позиции, что они боятся вот таких, скажем, іншакультурных великих кавалков Беларуси сегодняшней улады. И тому я не прогнозую массового завоза мигрантов. Я думаю, что это может быть часово в некоторых сферах. Я помню, в Минску шел по своей улице, там бангладешцев сустрел, которые на будовле працевали, это был 19-й год. Правда, потом я знікли, я пагаварил з імі па-англійску, так цікава было. Вось, я досыць люблю людзей іншых культур, калі убачу, так сказать, падыходжу, вітаюся. І это было ў Мінску ў 19-м годзе. Але, это не набыло масавы характар. І вот они, конечно, решаюць, што трэба вяртаць тых беларусаў, якія, нібыта нічога не нарабілі, вось вяртаць. А як вяртаць, калі мы бачым дзень за днём новыя паведамленні, што хтосьці там за каменты 20-го года, хтосьці за фотографии 20-го года, а все-таки, скажем шчыра, значная частка беларусаў, якія з'ехалі, мае некая, скажем, палітычную актыўнасць, там, ці часовую, там, ці на 1, 2, 3 дні ў жніўні 20-го, не абавязкова, што гэта прынцыповыя зацятыя палітычныя актывісты, але большасць з іх такое маюць, і натуральна, што большасць з іх не прыхільнікі сённяшняй улады, тыя, хто з'ехалі. Так што вось, как бы они не угаворвалі, конечно, прагноз банальны і даволі просты, што ніхто не будзе масова вяртацца. Так, больш за 1100 у нас зараз гледачоў, таму карыстаючыся момантам, па-першае, нагадаю, што можна падпісацца на тэлеграм-канал Віталя Цыганкова і чытаць там ягоныя допісы, часам вельмі правакацыйныя, але заўсёды цікавыя. І не заклікаю глядзець двубой, бо ён зараз у летнім адпачынку, але чытайце яго на Радыё Свабода. І, безумоўна, не забывайце, калі для вас гэта бяспечна, падпісвацца на YouTube-канал Еўрарадыё. Ставце падабайкі, націскайте на звоночек, расширвайте, пишите свои комментарии. Тема может быть на заканчэнне, бо у нас тут чарговый эфир на координацыйную раду мне кранаю. Дякуй тебе за твою милосердность и гуманность. Збіраў сёння Лукашенко саўбез. Збірай, яшчэ будзе. Ужо ідзе, ужо там, здаецца, і прайшоў. І вось на фоне конференции, якая проходила у Швейцарии по спробе там, нейкай там умовно назовем гэта по миру там ці что там саммит миру называется. Да, саммит мира в Украине. Цитата Лукашенко вось со свежего саўбеза. Республика на мове оригинала. Республика Беларусь – мирная страна, всегда открытая для равноправного диалога и взаимовыгодного сотрудничества. Мы никому никогда не угрожали. Более того, открыто, в отличие от других, доводим наши подходы всем. Кто хочет это слышать, тот услышит. Подход, мы тут выспа бяспеки, мира, перамовы, давайте к нам. Вот для чего это? Кому это кажется? Это вот что? Тема для абмеркавання на Раде бяспеки? Лишний раз, это, не ведаю, какие соты, тысячный раз он такое кажа, але, как бы, наконт того, что мы мирная краина, это, конечно, хочется вспомнить, что з'еў бы он з'еў, да, хто ж ему дасть, да? В тым сэнсе, что, уявіце себе, каб Лукашенко был бы там кіраўніком трошки больш там геаграфічна больше, з насельніцтвам больше краіны, якім бы он был бы мирным, да, был бы он кіраўніком там России, уже боюся б, может, с ядерной войной бы все скончилось. То бок, просто тому, что Беларусь адносна невеликая краіна, таму он мирный, не может никому погрожать, тому что белорусская армия маленькая, слабая, бюджет военный маленький и так далее. Карацей,
А гэта ну такая не то что нават рыторыка. Ну а что бы ён сказал, мы ваяўнейшая краіна, вот что ты хочешь ад его патрабаваць, что ён будзе говорить, что мы на всех хочем нападать? Не, говори лишний раз, что там мы мирная краіна, с тебе лишний раз там нічога ад гэтага не патрабуецца, але ну ніякай конкретнай привязки до гэтага саммиту няма. Лукашенко ж ну его тезисы такие, что ну да вот мы можем стать нейкім пасярэднікам. Эта тэма даўно закрыта, ніхто не ўспрымае Беларусь як магчымага пасярэдніка ва украінска-расійскай вайне. Там толькі могуць такі ну маштабаў Турцыі, там не ведаю Ватыкан, Кітай, вот такія называюць краіны, і то пры пэўных абставінах. Вось другое, што ён все-таки ну хоча на сваю будучыню, што мы маўляў не удзельнікі, мы просто як вот саюзная Расія краіна прадставілі сваю там тэрыторыю, прадставілі свае так сказать аэропорты і все астатняе для нападу на Украіну, але у нас не было выбору. Потым ён будзе калі-нибудь, дай Боже, мы пачуем где-нибудь в рамках судового процесса рассказывать, что ён вогуле не прычым, его прымусілі, ён не хотел, але ему приставили там пистолет да скіцы и сказали, что иначе тебе не будзе, альбо все равно это решение будет принято с тобой ці без тебе. Я думаю, что-нибудь не такими словами, но приблизно так это выглядало, бо я думаю, тады в дні нападу на Россию, на Украину, безумоўно, что Лукашенко это не трэба было, и он, безумоўно, так сказать, не был к этому рады, думал, может быть, до апошняга адвярцецца. Тут больш за все пытанне, якое мы абмяркоўвалі все гады, ну, уже гады, да, 2 гады войны, ці будзе беларускае войска уцягнута непасрэдна ў агрэсію супраць Украіны сваім непасрэдным удзелам. Я памятаю, як цяжка было мне даказваць першыя месяцы войны, калі большасць лічыла, што да, вот это вот наступіць. Ну і ведаеце, такі СМІ это заўсёды ну негатыўныя прагнозы, яны лепш успрымаюцца. Я помню, як цяжка было, но я настойвал на сваім. Я лічу это не ну менш верагодным. Я лічу гэта, што все-таки беларускае войска не вступіць вайну, паколькі гэта абсалютна не патрэбна ні Лукашенку, по вялікім рахунку і не Пуціну. Ну і на сёння, здаецца, выглядае, у гэтым ёсць нейкі такі кансенсус на сёння, што гэта не адбудзецца, паколькі ну Лукашенко нейкім чынам пераканаў Пуціна, што ад гэтага карысці не будзе ні ему, то есть ні Пуціну, ні Лукашенку. Адна шкода, што беларусы там невядома супраць каго павернуць войска, і невядома, мне трэба абараняць нашу саюзную дзяржаву ад полякаў, літоўцаў, і калі мы пашлем беларускія войскі на Украіну, то аголім наш заходні фланг нашай саюзнай дзяржавы. Вот я думаю, прыблізна тое, сыходзячы з таго, што ён публічна гаварыў, прыблізна то ён гаворыць Пуціну в сваіх прыватных размовах, на якіх, безумоўна, мы з табой не прысутнічаем. Але можам экстрапаліраваць тыя публічныя заявы і рабіць з іх лагічныя высновы. Так што на сёння так, гэта вельмі малаверагодна, все можа змяніцца, но вот это самае можа быць пытанне балючае, што все-таки на всялякі выпадак, ну как бы беларусы прывычаюць да вайны, і прапаганда, і все гэта працуе, і гэта не адмяняе гэтага пытання, ці вступіць, бо сапраўды Лукашенко ён лічыць, што ну адбівацца-то ён хоча і можа, але такі момант можа наступіць, што гэта можа адбыцца. На сёння гэтага верагоднасць меншая, але тое, як ну вот весь час гэта мілітарысцкая рыторыка, все гэта, хаця з іншага боку, помніце, як Лукашенко ўжо 2 разы там неяк, ну скажем, спынял прапаганду, што вы там на Украіну несёце, да? Калі вручал там ім журналістам так званым нейкія прэміі, казаў, што вы ж там глядзіце, мы там з Украінай адносіны, мы суседскія дзяржавы, а вы там несёце такое. То бок вельмі в ягонай традыцыі супярэчлівыя то, што называецца месседжы, пасылы. Ну але на сёння, вот калі для нашых гледачоў самае галоўнае пытанне гэта ці ступіць, то ну аналітычна можна сказаць, што все-таки больш верагоднасці, што пакуль гэтага не павінна адбыцца. Ну так, а в принципе, я думаю, что наступным кроком будзе вот следом за гэтым мы мирная краіна, мы нікому не пагражаем, будзе тое, што ўжо неяк пэўны час таму заявіў галоўны дик-пик депутат краіны Гайдукевич, который зрабіў такія вочы под сваімі вядомымі ўсім брывямі, паводзіў там, які напад з тэрыторыі Беларусі, не было ніякага напада, что вы тут придумляете? Не было ничего, был пьян, не помню. Это мне нагадывает, ведаеце, розныя там есть прапагандысты, калі там нешта в сети абмяркоўваюць вот это выказанне Лукашэнкі про Гітлера, то адны кажуць, ну не так зразумелі там что-небудзь там,
А вот такі у нас калісьці был такі чалавек, ну зараз есть, ну как-то он был больш адэкватным, Юрий Шевцов, и он: да не было такого выказывания, это все, значит, придумали, это все Фальшивка, зробленная в Польше, как сам сказал Лукашенко. Так что тут розныя есть падыходы у прапагандзе, одно адмаўляць рэальнасць, вось, але ведаеце, прапагандысты таксама ж не то што ні на што вапіраюцца, а яны папіраюцца на вот сённяшнія рэаліі нашага грамадства, дзе ў людзей вельмі кароткая памяць, дзе людзі жывуць 2-3 днямі і забываюць то, што было раней. І гэта, ну скажем, уже стала нейкай такой агульнай, ну не то што нормай, но агульнай звычкай нашага вот сучаснага жыцця, калі нешта выбухае, жыве 2-3 дні, а потым нібыта і не было. Ты размаўляеш з людзьмі, которые ты упэўнены, што яны штосьці ведаюць, паколькі яны там чыталі, там штосьці в спрэсіце, там тебе Facebook, а потым разумееш, што яны все гэта забылі і все наслаілася новымі, і трэба заново все тлумачыць. І гэта, ну, как бы нармальная, можа быць, чалавечая, ну, скажем, характарыстыка, якая ўзмацнілася вот в гэтую эпоху сацыяльных сетак. Ну что ж, на лічбе амаль 1300 гледачоў мы завяршаем нашу сённяшнюю сустрэчу с Віталём Цыганковым. Спадзяюся, неўзабаве ён ізноўку завітае до нас у студыю, будзе тэмаў дастаткова. Ну а тое, што мы не абмеркавалі сёння, тое, што адбываецца ў Коардынацыйнай радзе, не азначае, што мы робім выгляд, што гэтага няма. Просто мы вырашылі, што абмяркуе. Завтра будзе у тебе Вусов, і вы будете з ім гадзіну абмяркоўваць, якая кепская Координацыйная рада і які дыктатор Павел Латушка. Прикольно написал Кнурович, что, видать, у всех людей, которые починаются прозвище на Л и заканчивается на К, у іх нейкія аднолькавыя рысы. Мне это спадабалось при всім тым, что я как бы до этого, ну, скажем, конфликту ставлюся вельмі спокойно и лічу, что, ну, боже мой, ну, трэба уж не так уж там дергаться по гэтай регламентнай рэчы, вот то, что у тебя будет там Роза ці Павел абараняць, а ну трэба справу штурхаць, пачаць працу это Коордынацыйнай рады, і можа быць нават дзеля гэтага пайсці на нейкія, ну, регламентныя парушэнні, ну альбо пачаць хутчэй што-небудзь, а не бесконца змагацца за этот регламент. Вот так, чулі? Цыганкоў сказаў: иногда не до законаў. Вот вам сведка Лукашэнкі, герой нас. Дарэчы, глядзіце яго фільмы, праграмы у цикла «Сведки Лукашенки» на Радио Свобода. На Радио Свобода. А вы не забывайте подписываться на YouTube Еврорады. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.